Што вядома пра выбух пад Мінскам і страшную катастрофу? Як Лукашенка палохае жанчын і чым займаецца яго старэйшы сын Віктар? А таксама якая новая драма здарылася ў жыцці Рамана Пратасевіча і на што просіць грошы беларускі міністр? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Загадкавы выбух адбыўся пад Мінскам. У раёне аграгарадка Атоліна на газаправодзе здарыўся дзіўны інцыдэнт. Магутны выбух падняў слуп пылу і пяску на дзясяткі метраў, а гук было чуваць па ўсёй акрузе. Кампанія «Газпром Трансгаз Беларусь» заявіла, што адбыўся рэзкі выхад газу з яшчэ не пушчанай у эксплуатацыю газаправоднай трубы. Але нейкім цудам абышлося без узгарання. Пацярпелых у выніку інцыдэнту таксама няма. Цяпер афіцыйныя службы паведамляюць, што прычыны гэтага здарэння высвятляюцца. У страшнай катастрофе загінуў беларус. Учора ў Амурскай вобласці Расіі разбіўся пасажырскі самалёт Ан-24. Ён спрабаваў прызямліцца, але гэтага не давала зрабіць дрэннае надвор'е. У выніку самалёт пайшоў на другі круг і затым рэзка знік з радараў. Пазней у лесе знайшлі толькі абгарэлыя абломкі. На борце самалёта было 6 членаў экіпажа і 43 пасажыры, у тым ліку 5 дзяцей. З іх не выжыў ніхто. Як даведаліся журналісты партала «Зеркала», сярод пасажыраў быў і як мінімум адзін беларус, ураджэнец паставаў Дзяніс Казенка. Ён жыў у Мінску і працаваў у беларускай кампаніі «Інаватэк», якая займаецца інавацыйнымі тэхналогіямі ў сферы лясной гаспадаркі. Дзяніс быў інжынерам шэф-мантажу спецыяльных комплексаў, у якіх вырошчваюць саджанцы для лясоў. «Аднаўляю сібірскі і далёкаўсходні лес», так пісаў Казенка ў сваіх сацыяльных сетках. У той ракавы дзень беларус знаходзіўся ў Хабараўску ў камандзіроўцы, прычым па бязлітаснай іроніі лёсу на той момант Дзяніс ужо звольніўся з кампаніі, але сам папрасіўся ў апошнюю камандзіроўку па дамове падраду, і яна стала для яго апошняй у самым страшным сэнсе. Вядома, што борт, які разбіўся, належаў расійскай авіякампаніі «Ангара», і пасажыры раней неаднаразова скардзіліся на стан яе самалётаў. Маўляў, яны ўсе вельмі старыя і іржавыя, што звонку, што ў салоне суцэльны жах. Канкрэтна на тым ракавым борце была выяўленая няспраўнасць проста перад вылетам, праўда, якая менавіта, пакуль невядома. Гэты Ан-24 адлятаў практычна ўвесь свой тэрмін эксплуатацыі ў 50 гадоў, аднак працягваў перавозіць пасажыраў, бо ва ўмовах санкцый расійскім авіякампаніям няма чым замяніць старыя самалёты. Віктар Лукашенка, сусветная поп-зорка і мутны бізнес. Гэтыя дні ў Мінску бавіць час амерыканскі спявак Джейсон Деруло, і калі яму спачатку вадзіў экскурсіі прэм'ер-міністр Александр Турчин, то цяпер артыст ужо сустрэўся з Віктарам Лукашэнкам у Нацыянальным алімпійскім камітэце Беларусі. Там госцю ўручылі 2 пакеты падарункаў, а Віктар Лукашенка заклікаў спевака аб'ектыўна расказаць пра Беларусь сваім слухачам. Дарэчы, звярніце ўвагу на нетыповы для спартыўных функцыянераў інтэр'ер. Стыль дорага-багата на максімалках, паўсюль золата і мармур. І тут можа быць цікавае тлумачэнне. Усё ж мінулым кіраўніком алімпійскага камітэта быў Лукашенка старэйшы, адпаведна і памяшканне рабілася пад яго. Але вернемся да Деруло. Што спявак робіць у Беларусі, разгадалі журналісты партала «Зеркала». Прыезд артыста не анансаваўся, але Деруло раптам прыляцеў у Мінск прыватным самалётам з Дубая, і пасля яго імя з'явілася на афішах не нейкай вялікай канцэртнай залі, а бара «Мама Сціфлера» на Зыбіцкай. Прычым Деруло у тым бары не спяваў, а тыпу адпачываў. У тыктоку ёсць некалькі відэа таго, як Деруло нешта п'е ў тым мінскім клубе, і на гэтым усё. Але ж і такі ўдзел амерыканца каштуе шалёных грошай. Чыста за з'яўлення на карпаратыве ці вечарыне без песен Деруло бярэ ад 300 до 500 тысяч даляраў. І тут журналісты прыгледзеліся да сацыяльных сетак Деруло. Адразу пасля прылёту спявак наведаў мінскі рэстаран «Госці», дзе сфатаграфаваўся з турэцкім бізнесменам Мустафой Эгеменам Шэнерам. І гэта ўжо цікава, бо Шэнер гэта ўладальнік кампаніі, якая стаіць за найбуйнейшым мінскім H-казіно. Прычым бізнес Шэнера фігураваў у адной вельмі непрыемнай гісторыі. Беларускі расследавальніцкі цэнтр пісаў, што ў гэтым мінскім казіно адмывалі сотні мільёнаў еўра, сабраныя праз нелегальныя стаўкі. І гэта нават пацвердзіў былы фінансавы дырэктар адной з кампаній Шэнера. Схема была наступнай. Па ўсёй Еўропе дзейнічала сетка па абналу даходаў ад нелегальных ставак. Пазней наяўныя грошы прывозілі ў Беларусь і ўносілі ў касу мінскага
прыватнага H-казіно пад выглядам пройгрышу гульцоў. Пасля іх выдавалі за прыбытак ігральнай установы, і грошы фармальна станавіліся чыстымі. Той фінансавы дырэктар паведаміў журналістам, што казіно Шэнера крышаваў вельмі няпросты былы сілавік. Па фотасуразмоўца апазнаў Віталя Матыса, былога супрацоўніка службы бяспекі Аляксандра Лукашэнкі. Сам жа Шэнер вельмі не любіць публічнасць, але вельмі любіць зорак. У сваё казіно ён прывозіў як флагманаў расійскай папсы, так і турэцкіх выканаўцаў. Напрыклад, у спевака Ібрагіма Татлысіса было запланавана 5 канцэртаў у Беларусі з сумарным ганарарам у $3 мільёны. Так што калі сапраўды Шэнер стаіць за прыездам Дэруло, то гэта многае тлумачыць. Тады становіцца зразумела, адкуль грошы на спевака і як артыст трапіў да сына Лукашэнкі. Пакуль Віктор Лукашенка забаўляецца з поп-зоркамі, яго бацька палохае жанчын. Пад'ехала яшчэ адно дзіўнае відэа з учорашняй палявой нарады Лукашэнкі. Аказалася, што пад канец сустрэчы ён зноў пусціўся ў ностальгію і расказаў пра самую лепшую працу ў свеце. Самая лучшая работа – это руководителем какого-то аграрного предприятия. Это вот лучше нет. Но я вспоминаю свою работу, мне часто снится руководителем хозяйства работать. Хотя у тебя тут хорошее хозяйство, а я начинал ужас. И то я вспоминаю с большим удовольствием. Вот так. Дарэчы, вярнуцца на самую лепшую працу у Лукашэнкі быў шанец і ў 2001, і ў 2006, і ў 2010 і гэтак далей, пасля любых прэзідэнцкіх выбараў, але ж назад у калгас ён чамусьці не захацеў. Пасля аповедаў пра свае сны Лукашенко пачаў палохаць вайною прапагандыстак свайго жа пула. Девчонки, готовьтесь. Война начнется, пойдете как минимум. Ну, я тоже надеюсь, к войне готовимся, на всякий случай. Новая драма ў жыцці Рамана Пратасевіча. Ён наракае, што ўсё яшчэ не можа знайсці працу, бо, цытата, «прозвішча і медыйнасць у чарговы раз згулялі злы жарт». Пратасевіч сцвярджае, зноў цытата, «Да мяне ўжо даўно няма ніякіх пытанняў ад уладаў і сілавых структур, але патэнцыйныя працадаўцы чакана баяцца розных рызык». Раман называе сітуацыю гробаным парадоксам і жаліцца, што фінансавыя праблемы падціскаюць, а перспектыў у Беларусі для яго проста няма. Дайшло нават да таго, што Пратасевіч пачаў задумвацца пра эміграцыю. Цытата. «Паклаўшы руку на сэрца, я ўпершыню пачынаю сур'ёзна задумвацца пра ад'езд у якія-небудзь далёкія краіны. Проста, каб у мяне была праца, магчымасць не ўспамінаць мінулае і хоць неяк развівацца». Канец цытаты. Цікава, праўда, куды Раман можа выправіцца, бо ў Еўропу яго наўрад ці пусцяць, а каб ехаць ва ўмоўны Дубай, у хлопца не хопіць грошай. Застаецца хіба што толькі Расія. Тут нагадаем, што самы вядомы зваршчык Беларусі звольніўся з завода, трохі папрацаваў кур'ерам, а затым нядаўна скончыў курсы бармена. На яго кароткай кар'еры прапагандыста падобна канчаткова пастаўлены крыж. Да палітвязняў Пратасевіч больш не ездзіць, на эфіры да Азаронка таксама не ходзіць, а яго палітычны тэлеграм-канал вядуць ужо нейкія іншыя людзі. Чужымі вуснамі Лукашенка зноў папрасіў грошай у Крамля. Міністр фінансаў Беларусі Юрый Селівёрстаў расказаў, што Мінск звярнуўся да Масквы з просьбай прафінансаваць шэраг праектаў. Падрабязнасцяў чыноўнік не агучыў, але удакладніў важны момант, што Беларусь хоча атрымаць фінансаванне на развіццё нафтаперапрацоўкі і на папаўненне дзяржаўнага бюджэту. Пра якія сумы ідзе гаворка міністр таксама не кажа, але падкрэслівае, што кантакты паміж Мінскам і Масквой носяць рэгулярны і шчыльны характар. Дарэчы, нядаўна Пуцін ужо зрабіў Лукашэнку свой падарунак, падпісаўшы новы закон. Па ім Беларусь атрымала адтэрміноўку па выплатах дзяржаўных крэдытаў на агульную суму каля $800 мільёнаў. У Беларусі новы сумны і страшны рэкорд. 70-гадовую жанчыну з Гомеля пасадзілі за каментарыі. Цяпер Сафія Бачурынская самая пажылая палітзняволеная ў Беларусі. Вядома, што жанчыну затрымалі яшчэ ў снежні 24 года і абвінавацілі ажно па 4 артыкулах: абраза і паклёп на Лукашэнку, абраза прадстаўніка ўлады і нават уваходжанне ў склад экстрэмісцкага фарміравання. Сутнасць абвінавачванняў невядомая, але выглядае, што справа ў каментарыях у тэлеграме. Аккаунт жанчыны быў неабаронены і цалкам адкрыты, таму сілавікам было нескладана яе ідэнтыфікаваць. Пачаліся праваслаўныя разборкі. Сінод РПЦ вырашыў публічна асадзіць кіраўніцтва беларускай праваслаўнай царквы.
Цяпер ад беларусаў запатрабавалі вярнуць у назвы згадвання маскоўскага патрыархата. Гнеў маскоўскага начальства можа быць выкліканы тым, што ў перапрацаваным для перарэгістрацыі статуце БПЦ знікла яе другое найменне – беларускі экзархат маскоўскага патрыархата. Менавіта так і ніяк інакш у Маскве называюць беларускую царкву. Несумненна, што ўжыванне паняцця беларуская праваслаўная царква, якое ў нас уже устаялася, выклікае ў Маскве раздражненне і ўспрымаецца як імкненне да большай адасобленасці ад Расіі. Ну і амаль што ў працяг тэмы. Выпадковая фраза на царкоўнай службе так узрушыла мінчанку, што ўсё скончылася канфліктам з суседзямі. Аднойчы на пропаведзі жанчына пачула, што птушкі з'яўляюцца працягам душы, і іх трэба карміць. І ў гэты богаўгодны занятак мінчанка кінулася з галавою, пачаўшы раскідваць зерне па ўсім двары. Праз нейкі час яна пачала насіць птушыны корм ужо вёдрамі, што не спадабалася суседзям. Птушкі хоць і працяг душы, але прыдамавую тэрыторыю забруджваюць знатна. Па выніку жыхары пачалі скардзіцца і жанчыну нават аштрафавалі. Цяпер яна паведаміла, што будзе хадзіць карміць чаек дзе-небудзь падалей ад жылых дамоў. Страшныя жарты ў беларускім лесе. Пад Рагачовам нейкі прыкаліст наляпіў на дрэва два чырвоных святлоадбівальных элементы. Удзень іх ніхто не бачыць, а вось уначы пачынаецца сапраўдны фільм жахаў, бо выглядае, што з цемры назіраюць чыесьці чырвоныя вочы. Відэа знаходкі сабрала ўжо амаль 1,5 мільёны праглядаў, а ў каментарыях абмяркоўваюць версіі, што гэта можа быць, ну і дзеляцца чорным гумарам. Асабліва цынічныя каментатары прапануюць прыклеіць такія жа штукі на могілках. Пракуратура б'е трывогу, бо беларусам прадаюць небяспечныя і недапушчальныя тавары. Аказалася, што беларускія пракуроры праводзяць, цытата, рэгулярны маніторнг папулярных маркетплейсаў. Прасцей кажучы, гартаюць Wildberries, толькі ім за гэта яшчэ і плацяць грошы. Людзей у пагонах абурыла, што ў інтэрнэце ўсё яшчэ прадаюцца тавары з беларускай пагоняй, а выява менавіта ў такім стылі прызнаная лукашэнкаўцамі экстрэмісцкім матэрыялам. У выніку пракурор Заводскага раёна Мінска Андрэй Жыгалік вынес на адрас уладальнікаў інтэрнэт-пляцовак прадпісання і запатрабаваў, цытата, неадкладна выключыць названыя тавары з каталогаў прапанаванай да рэалізацыі прадукцыі. У маркетплейсе пагадзіліся і адказалі, што наладзілі алгарытмы аўтаматычнага выяўлення і абмежавання тавараў, якія змяшчаюць прыкметы экстрэмізму, і больш такога не будзе. Беларус змог здзівіць усіх, ператварыўшы сямітонны валун у каменную ванну. Як піша партал онлайнер, жыхар Брэста Уладзіслаў Саўчанка ўласнаруч зрабіў купель з прыроднага каменя. На праект сышло амаль 4 месяцы, некалькі балгарак, дзясяткі алмазных дыскаў і тона цярпення. Камень мужчына купіў у мясцовым кар'еры, але за колькі не кажа. Прызнаецца, што толькі на расходнікі і інструмент пайшло $2460. Дарэчы, на сваёй каменнай ванне Уладзіслаў плануе добра зарабіць. Ён збіраецца прадаць незвычайны выраб і кажа, што ў Расіі падобныя ванны, але меншыя па памеру каштуюць ад $13 000 і даражэй. Прасцей паверыць махлярам, чым беларускім сілавікам. 86-гадовай мінскай пенсіянерцы на хатні тэлефон паступіў званок ад нібыта дачкі, якая плакала і прасіла аб дапамозе. Скрозь слёзы яна распавяла, што стала вінаватай у сур'ёзным ДТЗ і знаходзіцца ў бальніцы. Дачка папрасіла пажылую маці тэрмінова перадаць ёй рэчы і грошы, каб пазбегнуць крымінальнай адказнасці. Само сабою, званіўшая была аферысткай, але бабуля паверыла. Яна сабрала торбу з адзеннем і наяўнымі ў суме каля 25 000 беларускіх рублёў і села каля пад'езда чакаць кур'ера. Але у сітуацыю ўмяшалася міліцыя, якая паспрабавала растлумачыць пажылой жанчыне, што гэта ўсё была разводка аферыстаў. Грошы ўдалося выратаваць, але адметна, што бабуля не надта паверыла міліцыянту, які пераконваў яе, што дачка ў парадку і нічога страшнага не адбылося. Вам звонил вообще абсолютно другой человек. Дочка ваша была на даче сегодня целый день. Так как же целый день, если она в аварию попала? Она в аварию не попадала. Она целый день на даче. Вам звонил вообще другой человек, мошенником звонил. И вас обманули. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.